30 снежня ў Беларусі 21 гадзіна. Гэта значыць час на аб'ектыў. З вами Віталь Бабін. Вітаю спадарства і ўжо зараз коротка пра галоўнае за сёння. Эканамічныя вынікі года. Чаго чакаць далей? Магчыма, найцяжэйшы крызіс за нашу незалежную гісторыю, альбо прынамсі ў гэтым тысячагоддзі. Пераднавагодні піар ад Лукашэнкі. Ён, як быў дырэктарам калгасу ў свой час, так ён вось думае, што наша краіна гэта вялізны калгас. І футурыстычны Новы год у Менску. Правал мадэрнізацыі прадпрыемства, але стабільны курс беларускага рубля. Рост ВУП, але павышэнне запазычанасці. Чым запомніўся гэты год у эканамічным вымярэнні? Ды чаго чакаць у новым 2019? Вітаў Ціўчык. 2018 год падыходзіць да фіналу. І пакуль жыхары Беларусі занятыя святочнымі клопатамі, для краіны востра паўстала пытанне расейскага падатковага манеўру, праз які нашая эканоміка ў наступныя 5 гадоў можа згубіць нават 12 мільярдаў долараў. Хутчэй за ўсё, што бакі не дамовіліся. Хаця будзем глядзець, пасля святаў павінны запрацаваць вось гэтая працоўная група. Правда, не зразумела парадак дня, а што яны будуць увогуле абмяркоўваць. Інфармацыі пра вынікі ўчорашняй сустрэчы Лукашэнкі ды Пуціна 0. Між тым, сярод эканамічных вынікаў года плюсы ёсць. Узгадваюць адмену указу Лукашэнкі нумар 488 аб гэтак званым ілжэпрадпрымальніцтве, а таксама устойлівасць айчыннай валюты. Прычым спрычыніліся да гэтага не толькі Нацбанк з Мінфінам. Курс беларускага рубля стабілізуецца усцяж большымі паступленнямі ад гастарбайтараў, якія прывозяць дадому шмат валюты, і гэта забяспечвае стабільны прафіцыт на валютным рынку. Зрэшты, удзячнасці ад дзяржавы гастарбайтары не атрымалі. Кіраўніцтва краіны вымушае іх тлумачыць, што яны не дармаеды. Сярод мінусаў адмыслоўцы згадваюць нарошчванне Беларуссю вонкавай запазычанасці, адносна слабы эканамічны рост, а таксама правал мадэрнізацыі вытворчасцяў. Апошні факт публічна прызнаваў і Александр Лукашенко. Суммарные убытки 3 цементных заводов по сравнению с прошлым годом выросли более чем в 2 раза и составили 220 миллионов рублей. Задолженность по кредитам займам более 1 миллиарда долларов. Што да далейшых прагнозаў эксперты не абнадзейваюць. Сусветная эканоміка набліжаецца да перыяду стагнацыі, магчыма, нават і спаду. І калі для іншых краінаў гэта будзе азначаць проста запаволенне росту, ці, магчыма, стагнацыю, для Беларусі это будзе азначаць вельмі цяжкі крызіс, магчыма, найцяжэйшы крызіс за нашу незалежную гісторыю, альбо прынамсі ў гэтым тысячагоддзі. Ці чакаць сусветнай рэцэсіі на лета, ці можа ў 2020-м? Што да гэтага эканамісты адзінага меркавання не маюць. Дадаткова пагрозою для Беларусі застаецца залішняя прывязанасць да ўсходняга суседа, які сам перажывае эканамічныя цяжкасці. Тое, што Лукашенка хаця б нейкі час дурыў Расею у гэтым тысячагоддзі, маўляў, нафта за пацалункі, гэта на самай справе міф. За кожную субсідыю кіраўнік краіны кожны раз здаваў нейкую частку суверэнітэту. Аднак надзейнага эканамічнага росквіту гэтыя дзеянні не прынеслі. А ці гатовы кіраўнік краіны надалей працягваць такія саступкі? Ды ці ёсць куды? Вітаў Ціўчык, Белсат. Добры гаспадар, адказны кіраўнік і выбітны спартовец. Лукашенка чарговы раз паўстаў перад гледачамі дзяржаўнага тэлебачання выключна з пазітыўнага боку. Напярэдадні ў эфіры тэлеканалу «Беларусь-1» прэс-сакратар кіраўніка краіны Наталья Эйсман распавяла шэраг цікавінак, невядомых раней шырокай публіцы. Што гэта было? Піар на фоне відавочных праблемаў, пачатак перадвыбарчай кампаніі ці, можа, проста частка забаўляльнага шоу? Степан Светлоў. Что мы серьезно поговорим о дальнейшем нашем
сосуществовании в этом тяжелом, бренном мире. Сур'ёзныя супярэчнасці ў перамовах з Пуціным ды назапашаныя праблемы ўнутры краіны даюць пра сябе ведаць. Навагодні зварот Лукашэнкі перапісвалі каля 5 разоў, прызналася ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання прэс-сакратар кіраўніка краіны Наталля Эйсманд. Аб праблемах у тленным свеце на БТ, дарэчы, не казалі. У эфіры засяродзіліся выключна на пазітыве. Мы привезли 4 мехі бульбы розных гатункаў для смажання, запекання і адварвання, для дранікаў і пюрэ. Мы вельмі спадзяемся, што прэзідэнту Расіі спадабаецца. І Пуціну, відаць, спадабалася. Пасля ўчорашніх перамоваў з невядомым шырокай публічнасці вынікам ён запрасіў Лукашэнку згуляць з ім у хакей. Аднак Лукашенко не гуляе ў хакей, калі ўдома шмат справаў. Станчыць вальс, павіншаваць усіх са святам, накалоць дроваў ды пачысціць снег, пакарміць жывёліну ў рэзідэнцыі ды не прапусціць трэнаванняў. Паводле Наталлі Эйсманд, кіраўнік краіны займаецца ажно 10 відамі спорту, а на трэнаванні ездзіць за стырном асабіста. Ну, чым не самы народны кіраўнік. Ніякі, ён не кіраўнік. Ён проста, вось ён, як быў дырэктарам калгасу ў свой час, так ён вось думае, што наша краіна – гэта вялізны калгас, и я тут усім кірую. Одно слово – цыган. Больше никак. Все. Все будет хорошо, пока он с нами. И здоровье у нас на высшем уровне, и все остальное, в какую отрасль не посмотреть, везде все хорошо. И образование, все отлично в нашей стране. Думаю, что человек уже, наверное, устал работать, нужно было бы отдохнуть немножко. Иногда нормально все, как мужик, как все. Ну, иногда есть даже на телевидении и игра на белорусский народ. А калі гэта сапраўды піар, то з чым ён звязаны? Ды чаму з'явіўся менавіта цяпер? Да потому что халява кончилась. А халява почему кончилась? Да потому что тот путь, который избрал Александр Григорьевич Лукашенко по добыванию халявы оттуда, он был бесперспективен. А вось сюрпрызаў ад Лукашэнкі на Новы год варта чакаць кожнаму, кажа Юрый Хашчавацкі. Маўляў, можа павіншаваць па-беларуску, а можа развітацца не толькі з мінулым годам. Сцяпан Святлоў, Белсат. Хацеў павіншаваць з Новым годам ды выступіць на акцыі пратэсту ў касцюме каляднага дзеда. Аднак перашкодзіла міліцыя. Расійскія праваахоўнікі затрымалі на 4 гадзіны мясцовага жыхара Віталя Казака, які планаваў прыйсці на традыцыйнае кармленне галубоў. Тым не менш, на галоўную плошчу гораду выйшла каля 150 праціўнікаў будаўніцтва акумулятарнага заводу. Это ўжо 44-я падобная сустрэча берасейцаў з пачатку года. Самое главное наше достижение – это то, что уже конец декабря, завод не запущен, и когда он будет запущен, еще непонятно, но в любом случае, даже если мы отложили запуск завода на полгода, мы уже молодцы и сделали большую работу. Уже почти целый год, как этот протест не прекращается. И пока проблема не будет решена, мы не успокоимся. Мы не бросим это на полпути. Супраць будаўніцтва акумулятарнага заводу iPower берасейцы сабралі больш за 40 тысячаў подпісаў. У снежні жыхары берасейскага раёну заініцыявалі правядзенне мясцовага рэферэндуму аб забароне будаўніцтва патэнцыйна шкоднай вытворчасці. Для ініцыявання плебісцыту неабходна сабраць подпісы не менш як 10% грамадзянаў, якія маюць права голасу, ды якія жывуць на тэрыторыі раёну. Кола падазраваных у забойстве журналіста Павла Шарамета звузілася з некалькіх тысячаў да некалькіх соцень асобаў. Пра гэта заявіў генеральны пракурор Украіны Юрый Луценко ў эфіры 5 каналу. Аднак ці стане пасля 2,5 гадоў следства вядомае імя выканаўцы гэтага злачынства? Галоўны пракурор краіны адзначыў, што нават FBI не здолела дапамагчы Кіеву ў гэтым пытанні. Журналіст Павел Шарамет памёр зранку 20 ліпеня 2016 года ва ўкраінскай сталіцы ў выніку выбуху аўтамабіля. Следства разглядае некалькі версіяў гэтага забойства, сярод якіх прафесійная дзейнасць. Журналіст быў зацятым крытыкам Александра Лукашэнкі, які пазбавіў яго беларускага грамадзянства. Пазней, жывучы і працуючы ў Расіі, Шарамет крытыкаваў і палітыку Крамля. Апошнія 5 гадоў жыцця Павел жыў у Кіеве. Чым бліжэйшы Новы год, тым больш імпрэзаў ладзяць па ўсёй краіне. Але якое святкаванне абраць сярод шэрагу традыцыйных ялінак? Менчукоў вырашылі ў гэтым ліку здзівіць незвычайным рашэннем правесці ў сталіцы футурыстычны Новы год. На свята завітала і наша здыбачная група, падрабязнасці ў Юліі Лабанавай.
Лясная або штучная зялёная ялінка з разнакаляровымі ўпрыгожваннямі. Такім мы прызвычаіліся бачыць традыцыйны навагодні атрыбут. Аднак у гарадской прасторы пясочніцы вырашылі іначай і прывезлі сюды яшчэ і аранжавую ялінку. Колер ялінкі не адзінае, чым задумалі ўразіць наведнікаў. Арганізатар праекту, кампанія для пракату аўтаў Anytime, запросила на свято и персонажа з некалядной каски – чеширского кота. Мы хотели просто удивить чем-то необычным и отойти от каких-то стандартов снежинок, снеговиков. Сказки Льюиса Кэрролла – прекрасный предмет для того, чтобы порадовать детей. Што праўда, сняжынкі ўсё ж былі. Іх прапаноўвалі прыляпіць да аўтамабіля, што мае выканаць жаданне ў 2019. А мы таксама скарыстаемся машынай жаданняў і загадаем, каб у кожнага беларуса быў сярэдні заробак па $500. Дед Мороз! Смотрите, точно едет! Прымчаўся на свята і калядны дзед, які ж Новы год без яго. Гэтак пачаставацца мандарынамі і атрымаць падарункі ад каляднага дзеда змаглі пераможцы конкурсаў і спаборніцтваў. Неспадзяванкі на свяце напаткалі і самога каляднага дзеда. Мне зараз распавядаў хлопчык верш на грэчаскай мове, ведаеце. Звычайна мне распавядаюць толькі грэчаскія дзеткі ў Грэцыі, але тут у Беларусі упершыню я пачуў грэчаскую мову. Гэта нейкі калядны цуд, ведаеце. Шоу з вадкім азотам яшчэ адна цікавінка футурыстычнага Новага года. Свята атрымалася сямейнае. Классно, что с каждым годом все больше и больше таких мероприятий. И у нас все так стало красиво, да, все по-европейски, так очень здорово. Не надо никуда ехать. Мы не просто тут с детьми тусуемся, нам самим цікаво. Подходят друг к другу, играют в игры, устраивают здесь квесты. То есть это здорово, это сплочает. А каб настрой не сапсавала марознае надвор'е, для наведнікаў працаваў фудкорт з каваю, гарбатаю, глінтвейнам і разнастайную ежу. А на кірмашы рамеснікаў госці імпрэзы маглі набыць калядныя падарункі «Хендмейд». Юлія Лабанова, Белсат.